Вітаем вас! У эфіры Беларусь-3 калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і памятных дат. На календары 7 чэрвеня і далей у праграме агляд адметных падзей у культурным жыцці нашай краіны. Пачнем з цікавага анонса. 18 і 19 чэрвеня ў Беларускім дзяржаўным музеі народнай архітэктуры і побыту пройдзе другі фестываль гістарычнай рэканструкцыі «Эпоха рыцарства». Сёлета ў фэсце прымуць удзел 20 клубаў і 5 музычных калектываў. У праграме запланаваныя відовішчныя спаборніцтвы закаваных у даспехі рыцараў, масавыя баі бугуртаў, турніры конных рыцараў і сярэднявечных лучнікаў. Таксама падчас імпрэзы будуць працаваць і інтэрактыўныя пляцоўкі, дзе ўсе жадаючыя змогуць засвоіць сярэднявечныя танцы, пастраляць са старадаўняга лука і артбалета, прымерыць рыцарскія даспехі і праехацца вярхом на кані. І ўсё гэта пад музыку эпохі сярэднявечча. І да падзей гэтага дня у Бабруйску сёння публіку чакае яскравае выступленне папулярнага беларускага спевака і баяніста Віталя Варанко. Лаўрэат шматлікіх міжнародных конкурсаў баяністаў і артыстаў эстрады нарадзіўся ў горадзе Баранавічы. У яго біяграфіі паспяховае выступленне на тэлешоу «Голас Польшчы», запіс якога сабраў 1 мільён праглядаў на Ютьюбе, удзел у расійскім голасе і ў брытанскім шоу «Шукаем таленты». Артыст няспынна знаходзіць новыя шляхі для творчай рэалізацыі. Сёння Віталь Варанко прадставіць сваім прыхільнікам некалькі прэм'ерных кампазіцый і падорыць незабыўны музычны вечар. Далей яшчэ адна падзея, цікавая для маладой аўдыторыі. У Нацыянальным цэнтры мастацкай творчасці дзяцей і моладзі ў Мінску працягваецца рэспубліканскі выстаўны арт-праект «Мода калабарацыя». Сярод яго ўдзельнікаў маладыя мадэльеры і фотамастакі, мадэлі і стылісты, навучэнцы профільных устаноў у кірунках моды, дызайну і фатаграфіі. Сам арт-праект уяўляе сабой сапраўдную творчую лабараторыю. Нестандартныя прапорцыі, нязвыклы крой, новыя спалучэнні тканін і матэрыялаў – усё гэта можна ўбачыць у экспазіцыі. Усе творы адрозніваюцца сваёй непасрэднасцю, яркасцю і каларытам. Больш падрабязна пра маладзёжную творчасць у накірунку моды і дызайна зараз будзем гутарыць з госцем нашай праграмы. Сёння ў нашай гасцёўні мы рады вітаць кіраўніка подыум школы Fashion Style, намесніка загадчыка аддзела моды і дызайна Нацыянальнага цэнтра мастацкай творчасці дзяцей и моладзі Игоря Иванова. Игорь, день добрый. Очень рада видеть вас в студии. Очень красивый повод для разговора. Арт-проект «Мода коллаборация» в Национальном центре творчества детей и молодежи. Я так понимаю, что это глобальный итог фестиваля «Мельница моды» в этом году. Выставочный арт-проект «Мода коллаборация» безусловно связан с участниками и проектом фестивалем конкурса моды и фото «Мельница моды». Впервые в Национальном центре творчества проходит такой выставочный проект. Это дебют, и мы впервые собрали лучшие работы фотографов, дизайнеров, моделей, стилистов, тех специалистов, которые на протяжении многих лет работали и связаны с этим проектом. Почему коллаборация? Это такой новый термин в моде. По-другому его можно перефразировать как взаимодействие. Если брать именно сугубо коллаборацию в моде, то приглашается один или несколько специалистов или брендов, и они взаимодействуют с какими-то начинающими талантами. Вот, собственно говоря, у нас это и произошло, когда мы представили на этой выставке начинающих дизайнеров, фотографов, моделей, стилистов и пригласили несколько персон, которые в мире моды у нас в Беларуси работают уже очень много лет. Все-таки об основных участников немножко подробнее нам расскажите, кто они. Может быть, какие-то примеры интересные? Если мы возьмем направление дизайн одежды, то на выставке представлены работы дизайнеров одежды фестиваля «Мельница моды», которые создают коллекции для детей, подростков, мужчин, женщин. И это не просто выставка костюма на манекене, это фэшн-инсталляция, где задействован и эскиз, и костюм, и есть некая смысловая иллюстрация того, что дизайнер хотел изобразить в своей одежде. Довольно интересные работы дизайнеров, которые уже не первый год на «Мельнице моды», Наташи Косцовой, Сергея Драчева, Анны Жук и многих других. Дизайнеры не только минские, но и из других регионов нашей страны. Также это фотографы, которые становились призерами на «Мельнице моды». И мы пригласили несколько фотографов, таких как Михаил Маруга и Евгения Мужева, которые на «Мельнице моды» являются уже и нашими такими друзьями, проводят мастер-классы, встречи. Ну вот именно образовательная составляющая проекта, немаловажная его часть, все-таки молодежное творчество, есть куда расти, есть у кого учиться. Так вот,
у кого? Поскольку мы хотим, чтобы выставка была интерактивной, в рамках выставки будут проведены мастер-классы и встречи. То есть мы их называем такие, как фэшн-беседки. Допустим, ваша коллега, телеведущая Виктория Сенкевич, она написала книгу сказок для детей, и в течение последнего года она у нас ее презентовала. На Мельнице моды был благотворительный проект «Стильное начало», когда для детей из детского дома по мотивам ее книги были созданы костюмы. У нас еще пройдут мастер-классы и стилистов, парикмахеров, визажистов, фильмотека, где можно посмотреть и документальные, и художественные фильмы о моде, о фотографии, о тех людях, которые создают моду, у которых стоит и нужно учиться. Приведу одну очень красивую вашу цитату, вы мне ее поясните. Вы называете проект «Лабораторией внутреннего пространства Творца». Каждый человек, который что-либо создает, он о чем-то думает, переживает. Это может быть как положительная эмоция, так и какая-то обратная. И поэтому нам хотелось это все пронести через время, поскольку костюмы, когда он находится в выставочном зале, дизайнер, кроме того, что выставляет костюм, он еще делает какое-то предисловие к нему, сопутствующие предметы, аксессуары. Они очень активно представлены на выставке. И это способствует тому, что мы можем понять, что хотел сказать дизайнер, творец, личность своей этой идеей, своим представлением предметов, одежды. Давайте еще напомним нашим зрителям о том, что в течение всего летнего сезона можно наблюдать всю эту шикарную экспозицию. Мы с удовольствием приглашаем в Национальный центр художественного творчества детей и молодежи на выставочный арт-проект «Мода-коллаборация» с участием финалистов Республиканского фестиваля конкурса моды и фото «Мельница моды». Большое спасибо, Игорь, за то, что презентовали нам такой красивый проект в Центре детского творчества. Будем ждать вас в гости с новыми, не менее интересными поводами. Спасибо. Я нагадаю, што ў Нацыянальным цэнтры мастацкай творчасці дзяцей і моладзі зараз працягваецца праект «Мода-коллаборация», пра які мы гутарылі з кіраўніком подыум школы Fashion Style, намеснікам загадчыка аддзела моды і дызайна Нацыянальнага цэнтра мастацкай творчасці дзяцей і моладзі Ігорам Івановым. Далей у праграме галерэя славутых імяніннікаў. Сёння пачнем яе з тэмы мастацтва і ўспомнім імя вялікага французскага жывапісца, заснавальніка постімпрэсіянізма Поля Гагена. У гэты дзень спаўняецца 168 гадоў з дня нараджэння майстра. Пра такіх, як Гаген, кажуць вялікі дылетант. Ён валодаў майстэрствам мастака, скульптара, кераміста і гравёра, але ніводнаму з іх прафесійна не навучаўся. Калісьці паспяховы біржавы маклер Эжен Анры Поль Гаген адмовіўся ад забяспечанага жыцця і вырашыў стаць мастаком. Блізкія назвалі гэта вар'яцтвам, але відавочна толькі так, хутка і назаўжды французскі мастак мог увасобіць сваю мару. Цывілізацыю ён лічыў хваробай чалавецтва, а знайсці сваё сапраўднае «я» і раскрыць талент мастака яму дапамагло спакойнае жыццё на востраве Таіці. Дзень святых, таіцянскі пейзаж, партрэт Мадлен Бернар, вялікія дрэвы, гэтыя і многія іншыя палотны Гагена сталі здабыткам самых прэстыжных музеяў свету. Далей вернемся ў сучаснасць і перайдзем да тэмы музыкі. Сёння віншаванне з днём нараджэння прымае улюбёнец беларускай публікі, гітарыст і аранжыроўшчык Сергей Антишин. Упершыню ён выйшаў на сцэну мінскага джаз-клуба яшчэ ў сярэдзіне 80-х, а прафесійную музычную кар'еру пачаў у моладзевай студыі песняроў. Амаль 30 гадоў Сергей Антишин з'яўляецца вядучым гітарыстам дзяржаўнага канцэртнага аркестра пад кіраўніцтвам Михаіла Фінберга і, апроч таго, грае на гітары і стварае аранжыроўкі для гурта «Лекі ад меланхоліі». У асабістым рэпертуары музыканта творы джазавай і рок-музыкі, кантры і фламенка. Наогул, імя гітарыста Сергея Антишина можна ўбачыць на дысках многіх айчынных выканаўцаў. А зараз у праграме адкрыем літаратурную старонку. Сёння спаўняецца 77 гадоў беларускаму паэту і перакладчыку Уладзіміру Скарынкіну. Ён аўтар 12 арыгінальных кніг паэзіі, 3 зборнікаў вершаў для дзяцей і перакладаў на беларускую мову «Боскай камедыі» Данте і «Дон Жуана» Байрона. У творах беларускага паэта адчуваецца асаблівая павага да гісторыі свайго народа, да бацькоўскай зямлі і яе працавітых людзей. Часта ўспаміны пераносяць паэта ў апаленае вайной дзяцінства, да цяжкіх дзён, што прайшлі ў фашысцкай няволі. Творы Уладзіміра Скарынкіна шмат разоў перакладаліся на рускую і украінскую мовы. І ў працяг тэмы сучаснай літаратуры павіншуем з 64-м днём нараджэння расійскую пісьменніцу
пісьменніцу, аўтара іранічных дэтэктываў Дар'ю Данцову. У дзяцінстве Агрыпіну Васильеву, гэта сапраўднае імя пісьменніцы, старанна прывучалі да музыкі. Аднак дзяўчынка аддала перавагу вывучэнню замежных моў. Скончыла факультэт журналістыкі МДУ і 2 гады працавала перакладчыцай з французскай мовы ў расійскім консульстве ў Сірыі. Літаратурная кар'ера Дар'і Данцовай пачалася з канца 90-х. Свае першыя дэтэктывы пісьменніца напісала ў бальніцы, дзе лячылася ад раку. Зараз Дар'я Данцова з'яўляецца адным з самых папулярных пісьменнікаў у Расіі. Толькі за апошнія 10 гадоў яна напісала больш 100 раманаў. Далей у праграме звернемся да памятных дат у гісторыі. Амаль 4 стагоддзі таму ў гэты дзень у індыйскім горадзе Агра быў закладзены самы вядомы сёння архітэктурны сімвал вечнага кахання – маўзалей Тадж-Махал. Ён быў пабудаваны імператарам Шах-Джаханам у памяць аб яго жонцы Мумтаз-Махал. 22 гады маўзалей будавалі больш 20 000 чалавек, сярод якіх былі лепшыя дойліды з Індыі, Персіі, Турцыі і нават Венецыі. Дзіўна, што будынак Тадж-Махала абсалютна сіметрычны і цалкам створаны з белага мармуру. Сёння славуты маўзалей у Агры уключаны ў спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКО, а таксама ў спіс 7 новых цудаў свету. А зараз звернемся да падзей сучаснасці і накіруемся на Віцебшчыну. У бліжэйшыя хвіліны даведаемся, што цікавага адбываецца ў культурным жыцці рэгіёна. Віцебскі мастацкі музей адзначыў 720 гадоў з дня нараджэння Альгерда выставай выяўленчага мастацтва ў гонар вялікага князя. Аўтары 72 работ жывапісцы з усіх куткоў Беларусі. У выставе паўдзельнічалі як моладзь, так і шмат сталых мастакоў, якія ўжо даўно працуюць у гэтай тэме. Уласнае бачанне вобразу легендарнага гістарычнага персанажа адчуваецца на кожнай карціне. А на сцэне Коласаўскага тэатра гуляюць у цырк. Пастаноўку спектакля «Смяротны нумар» паводле п'есы расійскага драматурга Олега Антонова ажыццявіў Міхась Краснабаеў. Рэжысёр упершыню паспрабаваў сябе ў жанры трагікамедыі. Сюжэт пастаноўкі ён параўноўвае з лёсам акцёра. Каб спектакль жыў, акцёр павінен адмовіцца ад сваёй індывідуальнасці і стаць неад'емнай часткай агульнага відовішча. У спектаклі гарманічна спалучаюцца тэатральнае і цыркавое мастацтва. Пластычныя нумары, фокусы, клоунада змяняюцца глыбокім псіхалагічным лірызмам, які ўтойваецца пад грымам і маскамі. Ролю сталага клоуна сыграў Геннадзь Гайдук. Сцэнаграфію да спектаклю зрабіў сам Міхась Краснабаеў. Піяніст-віртуоз з Расоншчыны, аўтарская імпрэза тэатральнага калектыву з Браслаўшчыны, шоу-барабаншац і зводны хор на 300 галасоў. Каля 2000 удзельнікаў сабраў гала-канцэрт творчых калектываў і выканаўцаў Віцебскай вобласці. Пошук яркіх самабытных талентаў і стварэнне умоў для рэалізацыі іх творчага патэнцыялу – галоўная задача конкурсу, які прысвечаны аб'яўленаму году культуры. З 5000 кандыдатаў на сцэну летняга амфітэатра выйшлі толькі 2000. Падобны гала-канцэрт трапна прадэманстраваў культурнае багацце нашага рэгіёна, яго аўтэнтычнасць, якая, дзякуючы такім творчым калектывам, захоўваецца ў 21 стагоддзі. Напрыканцы праграмы нагадаем, што ў арт-прасторы Нацыянальнага гістарычнага музея пад адкрытым небам працягваецца фотавыстава «Сула непарыўная». У панадворку музея ў аконных праёмах, на дзвярах і варотах размешчаны шырокафарматныя каляровыя фатаграфіі, зробленыя фотамастачкай Марынай Бацюковай. Яна з'яўляецца спецыялістам у галіне дакументальнай і канцэптуальнай фатаграфіі. Выстаўны праект прысвечаны старажытнаму беларускаму абраду ваджэння і пахавання стралы. Гэты абрад быў захаваны ў Веткаўскім раёне Гомельскай вобласці і зараз занесены ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Нашу праграму можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» у інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь-3.